Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сёння мы пачынаем гэтай імшой азначаць урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету. У літургічным годзе мы успамінаем розныя падзеі, якія датычаць Хрыста, і розныя яго атрыбуты. І адным з такіх матываў літургічных з'яўляецца тое, што Христос валадарыць над усім светам, і мы прагнем, каб таксама быў і нашым валадаром. Ахвяра святой імшы складаецца ў наступных інтэнцыях. Молімся аб здароўі для Наталі і каб паспяхова прайшла аперацыя, аб здароўі і неабходных ласках для Ганны і Леаніда, за памерлых Марыну Дронь у 7-й дзень пасля смерці, за памерлага Міхаіла Жылінскага і ўсіх памерлых сям'і Жылінскіх, за памерлага Паўла ў 5-ю гадавіну Марыю, Міхаіла, Івана і Вацславу. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, выше всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змілуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты ўсё пажадаў аднавіць у сваім наймілейшым Сыне, валадары сусвету, учыні, каб усё стварэнне, вызваленае з няволі граху, служыла Табе і бясконца Цябе праслаўляла.
праз Пана нашага Jesуsa Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Даніеля. Бачыў я у начных візіях. Вось разам з аблокамі нябеснымі ішоў нібы сын чалавечы. Наблізіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства. І ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан апрануўся ў магутнасць, і ён падпірасаваўся. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Так сусвету мацаваў, што не пахісніцца. Адгэтуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Сведчанні твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні. О, Пане, Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Читання книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Ласка вам і спокой ад Єсуса Христа, вернага сведкі, першароднага сярод памерлых і першага сярод зямных валадароў. Таму, хто любіць нас і хто праз нас сваю кроў вызваліў нас ад нашых грахоў і ўчыніў нас валадарствам і святарамі для Бога і Айца свайго, яму хвала і моц на векі вечныя. Амин. Вось ён прыходзіць з аблокамі, і кожнае вока ўбачыць яго, і ўсе тыя, хто яго працяў. І будуць аплакваць яго ўсе пакаленні зямлі. Так, амин. Я Альфа і Омега, кажа Пан Бог, які ёсць, які быў і які прыходзіць, усімагутны. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный той, кто приходит в имя Пана. Благословленное владарство Отца нашего Давида, якое надыходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Пілат спитався у Єсуса: «Ти король юдейський?» Єсус адказаў яму: «Ці ад сябе ты кажаш гэта,
Ці іншыя сказалі табе пра мяне. Пілат адказваў: ці ж я юдэй? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае заступіліся б за мяне, каб я не быў выдадзены юдэям. Але цяпер маё валадарства не адгэтуль. Пілат сказаў яму: значыць, ты кароль? Езус адказаў: ты кажаш, што я кароль. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Гэта слова Пана. Хвала табі, Христе. Сёння ў Евангеліі мы чуем дыялог Езуса з Понціем Пілатам перад Христовым бичаваннем і укрыжаваннем. Пілат хоча даведацца, ці Езус з'яўляецца якім-небудзь мясцовым палітычным лідарам. Пілат прадстаўляў рымскую ўладу, быў тым, хто ад імя рымскай улады кіраваў гэтым кавалкам зямлі. Але таксама ён бачыць, магчыма, што Христос будзе прычынай некага бунту, паўстання, на такого сепаратызму ізраільскага народу, і хоча даведацца, ці ён з'яўляецца каралём, ці лічыць сябе каралём. Але Езус кажа, што яго валадарства не з гэтага свету. Ён не такі кароль, якімі з'яўляюцца зямныя каралі, якія часамі выкарыстоўваюць, можа быць, прымус, можа быць, сілу насілля, каб захаваць уладу, каб павялічыць, можа быць, сваё каралеўства. Христос – гэта той, хто хоча быць валадаром нашых душ. І гэта магчыма, калі мы самі дазволім Христу панаваць у нашым жыцці. Христос першым прайшоў той шлях, да якога нас заклікае. Гэта шлях добра, вернасці Божай волі, гэта клопат пра іншых, жыццё і канцэнтрацыя не толькі на самім сабе. Гэта уменне з годнасцю перажыць цярпенне, нежаданне помсціць, знішчыць іншых, нават маючы такую магчымасць. Уменне прынесці сябе у ахвяру дзеля сваіх бліжніх. Для Пілата, можа быць, са смерцю Хрыста ўсё закончылася, тое паўстанне не адбылася. Уціхамірыў ён народ. Пілату здавалася, што добра было б Езуса адпусціць, нема за ім ніякай юрыдычнай правіны, не парушаў ён ніякі закон, але тут першасвятары падбухторваюць людзей, каб было ўсё ціха, спакойна. Ён вырашае, што лепш яго укрыжаваць. І, магчыма, Пілат думае, што вось ужо ўсё закончылася, але за імем Езуса мы гатовы ісці, не за імем Пілата. Праз гэтыя многія стагоддзі, якія нас аддзяляюць ад таго дыялогу, які мы пачулі. І імем Христовым мы збаўляемся. За імя Езуса многія аддавалі сваё жыццё, не баяліся. Можа быць, ніхто з нас не пакліканы да такога мучаніцтва, але час ад часу за Хрыста мы церпім, калі трэба паступіць згодна з сумленнем, калі трэба, там хочацца чагосьці, можа быць, адпачыць, а тут там у сям'і дзеці забіраюць увагу, ці жонка, муж, некая здараецца нечаканасць, бяда, мы незадаволеныя, але быць добрым чалавекам, гэта трэба пастарацца.
Быть человеком кепским, злым стараться не трэба, это само легко атрымліваецца. А тут вось себе мобілізаваць і ўпусціць Хрыста ў сваё жыццё, гэта сапраўды складана, бо ў нас ёсць схільнасць рабіць зло. Але Бог, Ён мацнейшы за наши слабасці, калі мы дазваляем Яму дзейнічаць. Калі жывем так, каб дазволіць і распазнаць Божую волю, і яе полюбіць, тады Божая воля становіцца нашай воляй, а заўсёды за Богом будзе апошняе слово. Што б не адбывалася, у рэшце рэшт Божае валадарства будзе мець такую сілу, што тыя, хто быў Богу верны, яны будуць шчаслівы ў гэтым валадарстве усю вечнасць. Але ўжо сёння на зямлі маё сэрца можа быць такім філіялам Божага валадарства, жыць так, каб тут ужо гарэла гэтае неба, і іншыя адчуюць гэта. І многія змогуць пайсці, проста адчуваючы, што ўва мне ёсць гэты супакой, упэўненасць у будучыні. Бог нам кажа, будзеш мне верны, у будучыні пройдзеш праз розныя выпрабаванні і будзеш шчаслівы. Уже тут на зямлі пачынаецца гэтае шчасце. І аб такой мудрасці і вернасці Хрысту мы сёння просім Духа Святога, каб даў нам гэтыя адчуванні, як нам жыць, як правільна паступаць, каб адвярнуліся, можа быць, ад старога жыцця, ад тых грахоў, да якіх вельмі прывыклі, і з якімі стаміліся змагацца, каб пачаць такое жыццё з Хрыстом, і паступова мы будзем такой соллю, якая, яе не шмат трэба, каб страва змяніла смак, і мы зможам змяняць і там, дзе працуем, дзе жывём, і там, куды нас Бог пашле. Сёння мы таксама молімся аб тым, каб было дастаткова тых пастыраў, духавенства было дастаткова, каб прапаведвалі, неслі Хрыста людзям. Таму сёння па традыцыі ахвяраванні, якія збіраюцца падчас імшы, будуць прызначаныя на патрэбы духоўнай семінарыі ў Гродні, каб гэта установа магла існаваць, і адтуль выходзілі добрыя і святыя святары. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Христа, валадара сусвету, які нас збавіў і паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы Касцёл, каб ён вёў людзей да валадарства Христа, дзе пануе еднасць і любоў. Цябе просім.
Молімся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю, войнаў і нянавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне і любоў у імя Хрыста, валадара спакою. Цябе просім. Молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да Божай службы. Цябе просім. Молімся аб здароўі для Наталья, паспяховай аперацыі. Молімся таксама за Ганну і Леаніда. Цябе просім. Молімся за памерлых Марыну Дронь, Михаіла Жылінскага, усіх памерлых сям'і Жылінскіх, за памерлага Паўла, Марыю, Михаіла, Івана і Вацлаву. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Божа, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у сваім валадарстве любові. Выслухай малітвы Твайго касцёла і ўчыні, каб мы плённа садзейнічалі пашырэнню Твайго валадарства ў свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. Нашыя дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З вірай надзеі, Пане, просім, а дары любов'ю хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Твою, Пане, хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы был мізэрны, марны, цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Просім, дай нам ласку Твою, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Пане наш Боже, мы складаем Табе ахвяру паяднання і прымірання. Пакорна Цябе просім, каб Твой Сын адарыў усе народы еднасцю і супакоем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Осана на вышынях, благословлёны той, хто приходить у ім'я Пана. Осана на вышинях,
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наsze, та поможи нам у милосердности Твоей,
каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Благодарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одаруй нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ціта хліб, тіло моє у келиху, моя кров, тіло моє, я отдаю за вас, а кров моя, вось плата за ваш гріх, бярыце, ешце, памяць пра мяне, бярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Ламайце хлеб и с келиха выпейте завету кровь для откупления вин свое житью. Ахвяровал с любовью, взял на себе кару за наш грех, бярыце, ешце, памяць пра мяне, бярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Дякуем Табе, Боже наш, бо Ты ёсць добрый. Дякуем Табе, Пане, аллилуйя.
святло і сутешені. Дякуєм тобі, Пані. Аллилуйя. Молимся. Небесный Ойче, Ты насытил нас хлебом, який дає життя вечное. Учени, как мы с радостью были послухмяны Христу Володару су свету, и вечно жили с Ему небесным володарстве, яки живи и володарить на веки вечные. Амин. Дайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, 30 листопада, наступная суббота, свято святого Андрея Апостола. Наступная неделя, першая неделя Адвента, початок нового литургичного года у костеле католицким. Поважанные святая имша у нас у костеле, у неділю, як заўсёды, недельная святая мша ў 19:00 у суботу, таксама недельная святая мша ў 11:00 недзеля і 18:00 таксама недзеля. Помнім, што недзеля і свята у імшы святой абавязкова кожны з нас павінен удзельнічаць. Гэта прыказанне касцёльнае, якое вынікае з Божага прыказання «Помні дзень святы святкаваць». Гэта мы павінны памятаць вельмі добра, бо ад гэтага таксама і залежыць нашае збаўленне, ад таго, чым мы маем ласку Божую. То есть до касцёла прыйсці, гэта тоже трэба мець ласку Божую. Не то, што каждый скажа, а хачу прыйду, хачу не прыйду. Трэба Божую ласку мець, але каб мець яе, трэба старацца развіваць, прывыкаць да гэтага ўсяго, бо гэта таксама вельмі важна. Панядзелак будзе ў нас святая імша 9 гадзіны раніцы, у аўторак, серада, чацвер, пятніца, па 17 гадзін раніцы, субота у 9 і у 19. Таксама, калі хто запісвае часамі інтэнцыі на 9 раніцы, то можа быць таксама ў тыя дні таксама святая імша, дзе вечарам ёсць. То есть у раскладзе магчымыя змяненні. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі ці бежмавання праходзяць кожную суботу ў касцёле ў 18:00, вядзе іх ксёндз Кірыл. Ёсць трансляцыя па Ютубе таксама. Просьба да ўсіх, хто хоча прыступіць да сакраменту канфірмацыі, запісацца ў ларку, прозвішча, імя, дата нараджэння, мабільны ці дамашні тэлефон. Такая папярэдняя дата канфірмацыі мы плануем, забыўся калі, 2 сакавіка, марта, да. 2 марта, это папярэдняе. У нас Велькі пост распачынаецца 5 марта. Мы святого Казимира вне поста отзначим, понимаете, вот так. Рэдка гэта здараецца, конечно, але вось у гэтым годзе будзе так. 3 снежня, дзень інвалідаў. З гэтай нагоды валанцёры парафіяльнай супольнасці і Карыта запрасілі на святую імшу в 11:00 5 снежня людзей з абмежаванымі магчымасці. Пасля імшы будзе арганізаваны для іх таксама салодкі стол у падвальным зале. Я дзякую парафіяльнай супольнасці Карытас, якія стараюцца менавіта дапамагчы такім людзям трошачкі, каб яны адчулі, што яны такія самыя. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Сёння я такую прачытаў пра тое, што калі другі чалавек паніжае другога чалавека, ці па яго так, нават і здаровага бываюць людзі паніжаюць, усяляк гавораць нават брыдкія словы, там нават не хочацца гэтыя словы вымаўляць, паніжаюць публічна. Гэта вялікі цяжкі грэх, гэта нават
грэх у юдаізме быў вельмі цяжкі, публічнае прыніжэнне другога чалавека. Публічнае прыніжэнне. Мы ведаем, што таксама ў нас у хрысціянстве публічнае прыніжэнне гэта даволі такі цяжкі грэх, і так не можна быў. І таксама, напэўна, можа, і інвалідаў ніхто не прыніжае, але яны неяк адчуваюць сябе заўсёды, я не ведаю, ведаеце, заўсёды так троху неяк па-рознаму. Нават па-рознаму таму, што вось нават просты прыклад. Ідзеш, і тыя ходнікі, каб зайсці, часамі зараз ужо робіць больш-менш, але каб вось ідзеш па пешаходнаму пераходу, а там не вось чалавек на возіку, на гэтай самай калясцы едзе, ці ўвогуле як-небудзь заледзьве ідзе, а там вось такая бардзюра, нармальны чалавек не заскочыць, а тут інвалід. Гэта ўжо такое прыніжэнне, гэта такое публічнае прыніжэнне вось гэтых людзей. Нават у гэтым выпадку тымі, хто павінен дбаць пра тое, каб вось інвалідам было нейкае такое, заўсёды таксама дапамога, не то што дапамога, каб мы думалі, што ёсць такія людзі, і каб дбалі пра іх таксама магчымасці. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, вельмі важна. Поэтому у парафіі аб'яўляецца акцыя «Дары, добро і міласэрнасць», якая патрабуе ўдзелу і дапамогі парафіян. Валанцёры прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям, інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. У нас у Стоўбцах заўсёды кожны год ходзім туды, там такія файныя дзеці. Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам даставіць разам дзецям радасць. Дзякую таксама вам за ваши ахвяраванні на касцёл, на працы, якія мы вядзём, асабліва на раскопкі, як мы гаворым, на месцы, дзе знаходзіўся наш стары касцёл святого Казіміра. Мы адбудоўваем капліцу святого Дамініка, і там частачку касцёла, якая прылягае да гэтай капліцы. Я шчыра ўдзячны ўсім, хто прыходзіць і дапамагае. Але таксама, видите, як мне абяцалі, што не толькі зробяць, падрыхтуюць у нас на ступенькі граніт, але і паложаць, ужо гавораць, мы вось зробім, прывязом, але паложым ужо вясною толькі. Я з імі расчытаўся полностью за матэрыял, але ўсё ж такі чакаю, што мне этот граніт прывязуць. Конечно, вы ведаеце, што я люблю дакучаць, па пару разоў на тыдзень пазваніць і спытацца, калі. А як не адкажа, так я магу і прыехаць, запытацца, калі. Але ўжо граніт гэты гатовы, это даволі крупная сума, это на ўсе сходы нашыя, навокал касцёла, двое сходаў вялікіх у закрысты, якія ідуць, сходы ў падвал, якія ідуць, і таксама ў падвальнае памяшканне касцёла, падвальнае памяшканне, дзе наша кацельная. Поэтому гэтыя сходы зроблены, гэта кошт гэтага ўсяго больш як $8,000, але ўжо за гэта заплачана, дзякуем Богу. Але яшчэ застанецца праца. І сказаў, то праца будзе тады, як зробіце. Паложыце гэтыя сходы. Таксама нам дапамаглі зрабіць для новага свержня для касцёла алтарныя ступенькі, каб былі таксама прыгожыя, з граніта, галоўнага алтара, бочных алтароў. Там было так заліта ўсё з такого былі якога бетона ці цэментам было засыпана, але будзе зараз з прыгожага граніта зроблена, будзе вельмі прыгожа выглядаць. Такую дапамогу мы атрымалі. І наш благаслаўлёны вітраж, сказалі ждаць яшчэ, чакаць, дзе-то паабяцалі, што да Божага нараджэння паставіць. Паабяцалі, паглядзім. Это такая вельмі марудная работа. Гэта тыя працы, якія мы павінны былі абавязкова зрабіць у нашым касцёле.
Наступны год, як я уже сказаў, гэта будзе год добраўпарадкаваць нашу аўдыёсістэму касцёла, бо трэба добраўпарадкаваць троху, бо там мікрафон часамі свісціць, пісчыць, але я сказаў, каб прыехалі тыя майстры, якія рабілі, каб мне добраўпарадкавалі. Ну і будзе ў нас жалезным годам, гэта ступенькі зробім, будзем рабіць поручні. Потихоньку поручні, і яшчэ есть навокал касцёла за этот самый, як называюць, забыў, агароджа. Вось гэта, што тычыць нашага касцёла. Ну, будзем паціху рабіць, усё патроху, ніхто нікога ў плечы гнаць не будзе, але ж заўсёды мне не терпіцца. Ну, будзем рабіць паціхоньку. Вось, і патроху робім нашу каплю. Я дзякую шчыра, што прыходзіце дапамагаць, мужчыны, жанчыны некаторыя прыходзяць. Вось, знаеце, мы ўжо там зараз зальём пліту, такую, якая будзе уже абароніць усё, што мы выкапалі ад распада, ад такі знішчэння. Над велькаю падвалам, над велькаю пакоем у падвале мы зробім такую спецыяльную, як бы такую палатку паставім, каб туды не пападаў ні снег, ні дождж. Чаму? Таму што там яшчэ трэба будзе зрабіць своды падвальныя, бо гэты там вельмі такі складаны свод, які таксама разбураны, на жаль. А вось дзе быў айцец Фабіян знаходзіўся, мы там ужо зрабілі, і даволі вельмі прыгожа ўсё атрымоўваецца. Усё на хвалу Божу. Я дзякую шчыра за вашу дапамогу. Я думаю, мы у бліжэйшы час завяршым гэтыя працы, як вельмі моцна настойваюць, каб мы хутчэй хаця б вось накрылі, бо так усяго баяцца. Ну, нічого так страшного там нету, конечно. Я дзякую вам, што прыходзіце на працу. У ларку у нас ёсць календар на 25 год, можна набыць. Ёсць таксама часопіс «Аве Марія», 11 нумар, «Наша вера», калі ласка, набывайце. Вось гэта такія асноўныя аб'явы, якія на гэты тыдзень. А ўжо на будучую нядзелю мы больш падрабязна раскажам пра адвент, які нас чакае, пра час чакання на прыход Езуса Хрыста. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить и стераже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, нехай його знищить панов, а ти, князь, бойся небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану, і інших злих духов, які є на душу
Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакрамент. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага.